Дзень, паважаныя сябры. Сардэчна запрашаем усіх вас у нашу установу адукацыі, сярэднюю школу нумар 44 горада Віцебска. Даўно вядомы кожнаму сюжэт. Паэт Расіі, болей, чым паэт, а ў Беларусі, роднай мне зямлі, дзе ў шчырым сэрцы быццам наралі і збажына, і лён, і васількі перапляліся і здзіўляюць свет. Наша Віцебшчына багатая на паэтычныя таленты. Уладзімір Караткевіч, Пятрусь Броўка, Генадзь Бураўкін, Рыгор Барадулін — усіх адразу і не пералічыш. Мы перакананы, што духоўная сувязь з літаратурнай спадчынай Беларусі натхняе нас на стварэнне цікавых творчых праектаў, дапамагае вырашыць сучасныя праблемы жыцця. Была. Ён яе і пачаў. Ну вось і раскажы ўсё па парадку. З чаго пачалося? Ну, там на двары сабраліся ўсе нашы, а грушканка у нас адна, і яны ўсе захапілі сабе месца. А мне месца няма. Яны грушкаюцца, а я так стою. То на адной назе, то на другой. Хіба не крыўдна? Мне што, Бог не даў месца пад сонцам? Калі Бог не дае, то яго трэба ўзяць самому. Што я, горшы за тую Полю? Якую Полю? Не ведаеш? У яе трэці тата, француз. Ага, ясна. І як далей разгортваліся падзеі? Тады усе прагаласавалі, што наш малыш таксама мае права на месца. І я заняў месца Полі. Чаму ты пабіўся з Мухамедам? Мухамед сказаў, што гэта не па-джэнтльменску, што я захопнік, а я законна ж, а? Законна? А Поля раве, як недарэзаная. Да якая Поля? У якой трэці тата француз. І вось, калі ён нагнуўся, каб перахуліць, я ўзяў ды трапнуў яму ў нос. А навошта так трапнуў? Ты што, не мог паскардзіцца на яго? А ён мяне таксама ударыў. Потым мы схапіліся, потым пакаціліся, потым ён наступіў на вуха і адарваў. Во. Значыць, ты пацярпеў матэрыяльныя страты. Як можна так абыякава, калі тут сапраўднае хуліганства? Самаабарона. І чым усё скончылася? Тады ўсе разбегліся, а Поля і цяпер плача. Гэта чорт ведае, што творыцца. Вось табе наказ. У нашым двары павінен быць мір. А за твою правіннасць я тебя з дому не выпущу. Будешь месяц сидеть дома, как веру свои границы. Малыш будзе свабодны, рукі прэч ад малыша. Няхай жыве малыш. Ты хочаш зрабіць яго медузу, бесхребетника? Значыць, я правільна дзейнічаў, ну, з Мухамедам, пра месца пад сонцам, а? Ва ўсякім разе, па-мужчынску. Трэба, каб цябе паважалі і баяліся на цябе нападаць. Сіла